Прэзідэнт Александр Лукашенко заявіў аб імкненні зрабіць Шклоўскі раён узорным для капіравання па ўсёй краіне. З пачатку года ў вадаёмах Беларусі патанулі 7 непаўналетніх, у тым ліку з-за недагляду дарослых. Развітанне з народным пісьменнікам Беларусі Мікалаем Чархінцом пройдзе 9 ліпеня з 10:30 до 12:30 у Цэнтральным доме афіцэраў у Мінску. Адным радком. Аператыўна пра галоўнае. Ты за собой закроешь дверь, и только лишь теперь я сдерживать не буду.